Прывітанне! Прывітанне! Мяне зваць Воля. Мяне зваць Патэрсон. Патэрсон, а што у нас сёння на вячэру? У нас сёння на вячэру пельмені. Праўда? Праўда. Гэта праўда. Гэта праўда. Мая маці даслала вось такі падарунак. Ці ты бачыў калісь такое? Не. І я ніколі не бачыла. А моя цёця кажа, што гэта пельменніца, і з ёй вельмі зручна гатаваць пельмені. Зручна і хутка. Таму сёння, гэта праўда, мы будзем гатаваць пельмені. А з якой кулінарыі гэтая страва, пельмені? З удмурскай кулінарыі. Я жыў ва Удмуртыі, і мне там сказалі, што пель – это вуха, а ням-ням-ням – это, смачна. Так што гэта смачнае вуха. Гэта смачнае вуха? Угу. Як гэта дзіўна гучыць. Не дзіўна. У цябе, напрыклад. Сёння мы будзем гатаваць смачнае вуха. Што нам трэба, каб зрабіць пельмені? Нам патрэбная мука, пшанічная мука, напрыклад. Каб зрабіць што? Цеста. І фарш. Гэта можа быць свініна ці ялавічына. У нас ялавічына. І часнык і цыбуля. Я буду рабіць фарш. Я буду рабіць цеста. Супер. Трэба мяшаць муку і ваду, і будзе цеста. Вось у нас атрымалася цеста. Гэта белая качалка, дошка. Так, цяпер Патэрсон узяў качалку і качалкай раскачвае цеста на дошцы. Так, і цяпер мы пакладзем гэта на пельменніцу. Цяпер я буду браць фарш і класці лыжкай маленечкія кавалачкі, маленькія кавалкі на гэтую форму. Цяпер мы паклалі мяса на цеста і трэба яшчэ адзін кавалак цеста. Цяпер трэба пакласці цеста зверху. Пельмені! Ура! Пельмені! Сапраўды, рабіць пельмені з пельменніцай хутка і зручна. Вось такія маленькія, міленькія пельмені. Гэтыя пельмені будуць у маразілцы, а мы зробім яшчэ пельмені на вячэру. Колькі пельменяў мы зрабілі? Шмат. Шмат. Можа 100? Можа 200? больш. 200, можа занадта. 150? Прыкладна. Недзе так. Ці мы будзем варыць, ці смажыць? Смажыць, напэўна, хутчэй будзе. Тады будзем смажыць. Што ты робіш? Смятану. Што, у Бразіліі няма смятаны? Нешта падобнае. А што гэта? Гэта у нас завецца крем-желейчы. Это вяршкі і лайм. Гэта лайм. А калі іх смяшаць, то атрымліваецца нешта падобнае.
укроп. Цяпер у нас ёсць пельмені, Сметана смятана з кропам, с кропом. пельмені са смятанай, а смятана з кропам. Мгм. Пельмені са смятанай з кропам. Мгм. Выдатно. Выдатная вячэра. Мгм. Цяпер мы нарэшце можам павячэраць. Смачна есці. Смачно есть. Пакуль.